23 лютага – дзень, калі ў Беларусі аддаюць даніну павагі абаронцам айчыны. Нягледзячы на тое, што прынята віншаваць усіх мужчын, у першую чаргу мы ўзгадваем тых, хто ўпісаў свае імёны ў гераічны летапіс мінулага, чыя вернасць прысязе і адвага ў баях сталі непарушным падмуркам свабоды. Шэраг урачыстасцяў распачаў мітынг на алеі герояў, дзе ў полі зроку тыя, хто прысвяціў сябе служэнню радзіме. И это дата, чтобы отдать дань уважения и признательности ветеранам, погибшим и отдавшим жизнь за будущее нашей страны. Почему стал курсантом? Потому что решил стать военнослужащим. Опорой государства, гордостью для родителей, для всех своих знакомых, товарищей. Самое главное для меня сейчас в будущем – это отучиться, соответственно, стать достойным человеком и хорошим офицером, чтобы отдать свой долг. Дзень абаронцаў айчыны – гэта не толькі пра тых, хто носіць пагоны. У гады вялікай айчыны з 2000 выпускнікоў Гомельскага медкаледжа усяго 198 засталіся ў жывых. І сёння для медыкаў слова «абараняць» гучыць з асаблівай сілай. Очень важно нашим будущим поколениям помнить об этом, потому что мы с вами должны прекрасно понимать, что доблесть и слава не только в могилах наших предков, а среди нас, и каждый из нас своим трудом в мирное время это доказывает. И самое главное, мы должны понимать, что когда мы вместе, мы непобедимы, и это даст как бы еще одной дополнительной защиты нашей Родины. Па традыцыі кветкі леглі да вечнага агню на алеі герояў, а затым на плошчы паўстання, дзе кожны камень захоўвае рэха тых дзён. Ветэраны, тыя, хто сёння стаіць на варце нацыянальнай бяспекі, сувораўцы і кадэты. Кожны ведае цану, якую заплацілі беларусы за права жыць на свабоднай роднай зямлі. 23 февраля является один из главных праздников нашей Родины, потому что когда мы помнят наши дети, будут помнить наши внуки то, что происходило в те времена. А защищали Родину все вместе, и малый, и стар, поэтому дорогого стоит, что мы это должны передать нашему поколению дальше. У свеце, дзе выклікі імкліва мяняюцца, Беларусь не стаіць на месцы. Канцэпцыя нацыянальнай бяспекі – гэта компас, які вядзе па шляху стабільнасці і абароны. Яна пацвярджае, беларуская армія – гарант міру, а яе моц – залог суверэнітэту нашай краіны. Исторически так сложилось, что защита Отечества, она стоит на той вершине всех остальных условий сохранения суверенитета и независимости. Поэтому обороноспособность надо укреплять. А ее укреплять надо с самого раннего детства. Сегодня сплочение наших людей, оно основное в чем? Мы, потомки победителей, мы не можем просто-напросто прекратить эту нашу всенародную традицию, что защита нашей страны – это всенародное дело. 23 лютага – дата, якая прайшла праз дзесяцігоддзі, убіраючы ў сябе ратную славу, змяняючы назвы, але захоўваючы галоўнае – сутнасць. У незалежнай Беларусі гэта даніна павагі кожнаму, хто будуе падмурак нашай бяспекі, хто здольны захаваць неба над айчынай мірным. У гэтым і ёсць сапраўдная сіла. Тацяна Піменёнкава, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель».